Палітычныя доўгажыхары, якія дзесяцігоддзямі трымаюць уладу, хочуць справіць яшчэ прынамсі паўстагоддзя. Як высвятляецца, яны выдаткоўваюць шалёныя грошы на тое, каб перажыць нас, тых, хто чакае іхнага сыходу. Дыктатары усур'ёз абмеркавалі неўміручасць і перасадку органаў. Биотехнологии, подкрепленные мощью вычислительных систем и искусственного интеллекта, развиваются с беспрецедентной скоростью. Владимиру Путину 73 гады, Сі Цзіньпіну 72. Григорович самы маладзейшы з іх і пры гэтым самы хворы. Адна нага не хоча хадзіць, другая ўвесь час трасецца. Цукровы дыябет бязлітасна разбурае ягоныя судзіны, нервы і ўнутраныя органы. Беспрецедентное давление. Пільное звышважнае заданне стварыць персанальныя лекі для пацыента нумар 1 біятэхнолог Коля Лукашенко. Са словаў бацькі, вельмі разумны. Для него биология, химия – это все. Он разбирается.